Па Беларусі ўсё зразумела. Нічога хутчэй за ўсё не зменіцца, пакуль Расія не зазнае дэстабілізацыі эканамічнай і палітычнай. Тут вельмі цікавыя рэчы. У самой Расіі кажуць, што падыходзяць да мяжы рэцэсіі, а насамрэч маецца на ўвазе вялікая дэпрэсія, магчыма крушэнне эканомікі. Па-другое, вы ўсе ведаеце, што амерыканцы абяцаюць даць Украіне зброю. Вельмі шмат зброі, найлепшай, такога раней не было. А для чаго гэта робіцца? Каб пераламіць сітуацыю з вайной. І калі так будзе, то ў Беларусі пачнуцца вельмі і вельмі сур'ёзныя рэчы, а працэсы будуць ісці імкліва. У эфіры «Карані праблемы». На сувязі з Украіны Дмітрый Шыгельскі, намеснік прадстаўніка па абароне і бяспецы аб'яднанага пераходнага кабінета. Вітаю. Вітаю. Разам з намі ў студыі гісторык, кандыдат навук Віктор Якубаў. Вітаю. Спадар Віктор, у нашай гісторыі з 16 стагоддзя увесь час войны, вось проста наша пакаленне, яно неяк не сутыкнулася з гэтым, дзякуй Богу. Можа пачацца, хто б там што не каментаваў. Канспіралогія там, можа быць усё, там 5-10, але, весь час былі войны, і бывалі і такія, як крывавы потоп, калі проста выразалі палову насельніцтва, так? З-за нашага геаграфічнага становішча ў тым ліку. Як вы лічыце, мы маем шансы все-таки, каб Беларусь стала такой моцнай, абароназдольнай дзяржавай, заможнай першай краінай свету, ці з-за нашага геаграфічнага становішча немагчыма гэта? Тут не геаграфія, тут ад суседзя залежыць, ведаеш, галоўнае пытанне на самой справе ў суседзях. Ведаеш, там Польша таксама, палякі заўсёды таксама гавораць, што вось у нас кепскае становішча, што мы паміж рускімі і немцамі. Только праблема ў тым, што яны з рускімі нідзе не межуюць і не межавалі гістарычна. Рускі межуюць з намі і з украінцамі. Вось у чым праблема. Таму мы, в прынцыпе, пакуль будзем выконваць ролю буфера, да тых часоў будзе у нас праблема, да тых часоў будзем крывавымі землямі, як казаў Тимоті Снайдерс, і да таго часу па нам будуць катацца направа-налева. То есть тут пытанне якраз заключаецца ў тым, каб нашы ўсходнія суседзі перасталі займацца скажем так, павелічэннем за наш кошт, да? Вось гэта рэальная праблема для нас, каб проста нашы суседзі сталі адэкватнымі людзьмі. На жаль, ад нас гэта мала залежыць на сённяшні момант. Ось. А з гэтага далей будзе ўсё развівацца. Альбо, зноў ж такі, пры умове стварення дастаткова моцнага грамадства з моцнымі структурамі, у тым ліку вайсковымі, узбраення гэтага грамадства, як, напрыклад, Швейцарія, да, у гэтым плане. Реальная мілітарызацыя, некалькі пакаленняў, каб было міра і ўсведамленне сваёй тэрыторыі як тэрыторыі менавіта нашай і толькі нам належнай, што в прынцыпе пачалося толькі рэальна вось зараз падчас ковіду, да, калі нам нават маскалі замкнулі мяжу, да, вот тады людзі пачалі разумець, што оказывается, мы самі па сабе, мы не зусім в Расіі. Зараз яны спрабуюць всю, конечно, справу размыць і, уласна кажучы, свесці на нет вынікі 2020 года. Паглядзім, як атрымаецца, хутчэй за ўсё не атрымаецца, але факт застаецца фактам, што вось альбо мы разлічваем на тое, што нашыя варыяты суседзяў супакояцца, альбо самі ўзброімся і абрастаем мясам на сваім касцяку, вось менавіта дома на тэрыторыі Беларусі. Ну і зразумела, што пакуль такая сітуацыя, як там у ірландцаў 19 стагоддзя, нам тады трэба таксама абрастаць мясам і на дыяспары, каб былі дзейсныя структуры, каб людзі, которые далей пойдуць у бой, ведалі, што з імі будуць іх сябры, што іх сям'і будуць таксама падтрыманы ў любым выпадку. Момант у тым ліку духа і годнасці. Беларусь заўсёды будзе знаходзіцца пад пагрозай уторгнення і ўцягвання ў вайсковыя канфлікты, таму што яна не мае естественных межаў, таких як горныя хребты, вялікія водныя прасторы, труднапраходзімая местнасць кшталту пустынь і нешта падобнае. А балоты? Таму нашая... А балоты? А Двина, а Днепро, а Харьков, которые берут уже колькі часу. То есть пытанне ж на самой справе ў дадзеным выпадку не ў геаграфіі, а ў трываласці жаўнераў і людзей, которые іх абараняюць. Вось хіба што ў чым пытанне. Я прошу... Так, значит, давайте так. Першае. Геаграфіі такой, як яна есть, напрыклад, там, дзе ёсць у Злучаных Штатаў вялікі акіян, прекрасны акіян, як сказаў Трамп, які аддзяляе от
Европы у нас нічога падобнага няма. Двіна, Днепр і все астатняе на сённяшні момант гэта не сур'ёзныя преграды для вайсковых дзеянняў. Мы знаходзімся на, вось, як кажа Снайдер, на вось гэтых крывавых землях, і яно так і застанецца. Таму якая будзе магчымасць у нас і у будучыні это абараняць, залежыць ад нас перш за ўсё. Значит, прадстаўніцтва по абароне і бяспекі давно займаецца гэтым. У нас ёсць выпрацаваныя, так сказаць, планы, і у нас ёсць адказы на гэтыя пытанні, якія мы спрабуем рэалізаваць у тым ліку практычна. Беларусь, першае, тое, што вы казалі, значит, сістэма або ізраільская, або швейцарская. Да, абсолютно так, у тым ліку, то есть з павальнай, з абсалютнай неабходнасцю служыць у войску і быць у рэзервы. Но нават пры гэтым Беларусь па сваіх памерах эканамічнаму і дэмаграфічнаму патэнцыялу не зможа супрацьстаяць Расійскай Федэрацыі адна. Адказ на гэта інтэрмарыум, гэта аб'яднанне ў вайскова-палітычны блок з нашымі суседзямі, перш за ўсё з Украінай. Пажадана з Польшай, пажадана з краінамі Балтыі. І вот гэтыя развагі пра Расію, разваліцца, не разваліцца, глядзіце, мы не можам уплываць на гэты працэс. Таму я не бачу асаблівага сэнса пра гэта нешта казаць. Мы можам уплываць на тое, што адбываецца ў нашай краіне і ў нашым грамадстве і з нашымі суседзямі. І адказ з нашага пункту гледжання гэта першы пункт, пераход на ізраільскую, швейцарскую сістэму, нешта падобнае, у тым ліку магчыма са службай жанчын. І гэта такі нармальны вайсковы саюз з нашымі суседзямі, перш за ўсё, ў усходняй Европе. Шановныя гледачы, вы уяўляеце сабе сітуацыю, мужик вяртаецца дадому, дарагая, што это ў цябе тут, не нагатавала, ты вячэры няма, а я была на стрэльбішы, я ж у войску, заняткі ў мяне былі. Можа і такое быць, таму што ў Ізраілі, у яўрэяў таксама крывавая земля, і нармальна яны сабе даюць раду, вось з такой медыцынай, з узроўнем жыцця, там все, в прынцыпе, ў парадку. І неяк па-іншаму паглядзець на яе, з павагай, я думаю. Дзе вы бачылі в Ізраілі сям'ю, у якой няма чаго есці, і нармальная жонка або бабушка не нагатавала ежы? Такого не бывае, не гледзячы нават на стрэльбішчы. Спадар Дмітрый, у нас з вами была размова ў пачатку года, і тады вы сказалі, што Трамп будзе спрабаваць заключыць з Пуціным здзелку, вось абсалютна шчыра. Так і было. І ў пэўны момант такі ў Трампа псіхатып, а вы па адукацыі лекар-псіхіятр, такі ў яго псіхатып, што ў пэўны момант ён пойдзе на радыкальныя меры і можа даць Украіне усю магчымую зброю. І мне здаецца, што мы зараз у гэтай кропцы, то я хачу у вас спытацца сёння, а што будзе ў Беларусі, ва Ўкраіне, ў Расіі? Вы еще запытаетесь, чым сердце супакоіць. Што было, што ёсць, вы запыталіся, зараз што будзе. Я думаю, што, па-першае, я бы не быў так упэўнены ў тым, што Трамп канчаткова прыняў рашэнне даць дастатковую колькасць зброі і тыя тыпы ўзброення, якія неабходныя Украіны для таго, каб пераламіць сітуацыю. Я упэўнены, і як тады казаў, і зараз паўтару, што спадзяюся на Владзіміра Владзіміровича Пуціна, які дастане Трампа дастаткова так, каб ён вымушаны быў пайсці на неабходныя захады, каб дапамагчы Украіне пераламіць сітуацыю. Наконт рэцэсіі і там дэпрэсіі, чагосьці яшчэ ў Расіі я бы не быў так аптымістычны, таму што Расія гэта такая краіна, у якой, як у анекдоце, папа, на гарэлку паднялі грошы, ты будзеш менш піць? Нет, ты будзеш менш кушаць, сыночак. Так і расійскае насельніцтва будзе менш кушаць, але армію яны здолюць забяспечыць. Спадар Віктор, рэжым, вельмі дзіўныя сігналы шлі, вельмі цікавыя. Інстытут сацыялогіі Акадэміі навук днямі выклаў там сваё даследаванне, наўмысна гэта зрабілі, ў публічную прастору выклалі, што вось мы задавалі беларусам пытанні, ад якога часу ідзе беларуская дзяржаўнасць. Раней жа былі наратывы, што ад часоў БССР, а тут раптам большасць беларусаў сказала ад часоў Вялікага княства Літоўскага. Вялікае княства Літоўскае, вялікая дзяржава, ядро это беларускія тэрыторыі, значныя украінскія тэрыторыі. Галоўны геапалітычны гістарычны вораг гэта Расія. А для чаго гэта робіцца?
На самой справе трохи есть такая манипуляция в ваших словах, тому что, в принципе, это при БССР был подручничек тонюсенький, история БССР, где было там литерально пару абзацев за всю историю Полоцкого княства, Великого княства, там Речь Посполитой, а потом починалася велизарная история в складе Российской империи, там Советского Союза и так далее, как все стало добро. С 90-х годов, а это уже, прибачьте, пакалення, два пакалення фактично выросла у незалежнай Беларусі, у нас ёсць такі мэтанакіраваны наратыў дзяржаўны, які вучаць школьнікі ў школах пра тое, што было там Полацкае княства, Туровская забываецца, як звязаная ўсё ж таки большага з Кіевам, і гаворыцца пра то, што Туровская ўсё ж таки ад Полацкага княства паходзіць. Потым, адпаведна, зноў ж таки Великае княства як больш-менш беларуская дзяржава, потым і так далей. І, адпаведна, мы маем, в прынцыпе, наратыў нават у падручніках для гэтых самых чыноўнікаў, да, гісторыя беларускага государственнасці, первый том. І там ёсць па-расійску напісаны падручнік, такі для ўжо сталых палітычных, скажем так, эліт лукашэнкаўскай Беларусі. Там ёсць нармальны наратыў пра то, што Великае княства, нашая дзяржава, як бы, і тыя лічбы там больш за 20%, які даюць нас зараз сацыолагі, там і там таксама каля 20, здаецца, Полацкае княства дае. Ну, все это абсолютно такой нармальны вынік для той сітуацыі, якая зараз складывается у Беларуси. Старые поколения зашли, новые поколения пришли. Нам детям, которые учились там у конце 80-х, 90-х, мы уже зараз складаем большасць насельніцтва, и наши дети уже. Так что тут абсолютно нормальная змена поколений, и новые поколения будут жить уже у той Беларуси, у якой будет нормальная история, які будут разуметь, что отбывалося, и хто их сябра, хто их ворог. Ну, конечно, я зараз поправлюся. Безумоўна, у школах мы вучылі про ВКЛ, и про Полацкае княства. Ну, лукашэнкаўскія наратывы былі вайна СССР, і вось чаму мяне зараз здзівіла тое, што ў публічную прастору выставіў Інстытут сацыялогіі на НРБ. Спадар Віктор, я хачу вас пытацца, вы якраз эксперт па Вялікім княстве літоўскім, так? Усю дарогу ваявалі. Вот з Масквой з 14 стагоддзя вы называеце, што там пад 20 войнаў там і сур'ёзных сутыкненняў было. Галоўны геапалітычны вораг. То бок сітуацыя сёння з вайной гэтай у рэгіёне, яна не ў першы раз. Вот вы як гісторык, як лічыце, што далей вось будзе адбывацца ў Беларусі, ў краіне? Ну, тут шмат варыянтаў, уласна кажучы, таму што старыя войны гэта старыя войны, это феадальныя войны. Што будзе зараз з гэтымі войнамі? Ну што, тут есть, конечно, сцэнарыў некалькі. Павінны быць планы на, уласна кажучы, сітуацыю, калі вайна замаражваецца па межах, якія ёсць на сённяшні дзень на фронце на Ўкраіне. Павінна быць сітуацыя, можа быць сітуацыя, пры якой заходзяць нейкія ўзброеныя сілы на тэрыторыю Беларусі з любога сапредельнай тэрыторыі, як, напрыклад, было падчас вайны 20-го года паміж Польшай і Савецкай Расіяй, як той самы рэйд Балаховіча. Магчыма, варыянты, калі дзеды настолькі звар'яцеюць, што нападуць на балтыйскія краіны, бо балтыйскія краіны аб'ектыўна слабы ва ўзброеным сітуацыі. І тады ўжо іншая сітуацыя будзе развортвацца. То есть мінімум 3 сцэнарыі, на які павінны быць розныя варыянты. Але не трэба таксама забываць, што зноў ж такі для гэтых дзедоў зараз ўжо псіхіятрычная задача, да, это запісаць сваё імя ў гісторыю. І яны, в прынцыпе, ўжо пажылі. І ў іх ёсць ядзерная зброя. І гэта велізарная праблема для ўсяго чалавецтва, на самой справе, не толькі для нас, для ўсяго чалавецтва. Калі будзе стаяць задача нанесці Расіі стратэгічную паразу, то самая ўразлівая кропка для Крамля гэта не Прыдністроўе, нават не Крым, гэта Беларусь. Без Беларусі, без беларускага плацдарма, все, Расія як без рук, так, і трэба будзе займацца Беларуссю, і ну, это таксама можа ўспыхнуць вайна, баявыя дзеянні на тэрыторыі Беларусі. Альбо Пуцін зараз вырашыць падняць стаўкі, і вот вы ўжо сказалі пра тое, што варыянтам дэстабілізаваць Балтыю, Сувалкаўская прастора, а все часцей гавораць, што калі ручайком пойдзе заходняя зброя ва ўкраіну, могуць правесці аперацыю, паспрабаваць па заходняй Украіне, каб зброя гэтая не шла. Ёсць зусім апакаліптычныя сцэнары, удар тактычнай ядравай зброі з Беларусі па Бескідскім танэлі.
і удары ў адказ па Беларусі, канешне ж, а не па Крамлі. Ёсць такі сцэнар апакаліптычны ад Юрыя Фельштінскага, гісторыка. Удар нават па Польшы, каб стварыць ядравы буфер, каб зброю не маглі ва ўкраіну пастаўляць. Спадар Змітрый, вось гэтыя сцэнары сапраўднай вайны ў Беларусі, значыцца ядравага апакаліпсісу. Ці можа такое рэальна быць? Мы гэтых сцэнароў можам нафантазаваць бесконцая колькасць. Мы можем там гадаць про 1, 2, 3, 10, 30, спрабаваць іх разбіраць, но, на мой погляд, гэта не мае сэнсу. Трэба разумець, ну, як нам падаецца, у выніку аналіза, у тым ліку прадстаўніцтву па бяспеке і абароне, логіку асноўных гульцоў і асноўных актараў. Кіраўніцтва палітычнае Расійскай Федэрацыі баіцца таго выніку фіналізацыі гэтай вайны, якой будзе васпрыняты насельніцтвам Расійскай Федэрацыі як вайскова-палітычная параза. Гэта зробіць сітуацыю, калі яны не могуць. Чаму яно баіцца? Тому што гэта можа выклікаць крызіс, і гэты крызіс можа з'яўляцца экзістэнцыяльнай пагрозай для іх улады, захавання улады палітычнай эліты Расійскай Федэрацыі, а магчыма і жыцця. Менавіта таму Расійская Федэрацыя, ее кіраўніцтва не можа пайсці на тыя сцэнары там замарозкі канфлікты, якія прапануюць заходняя Европа, там Европа, заходні свет, Злучаныя Штаты, там уже і бразільскія планы, і кітайскія, і ўсе астатнія. І менавіта гэта будзе штурхаць іх на эскалацыю. Тым больш, што гэта у іх ёсць дактрына дээскалацыі праз эскалацыю, якая прадугледжвае магчымасць падняць стаўкі. Гэтая дактрына, яна есть в адкрытых крыніцах, ее шмат гадоў абмяркоўваюць, і гэта значыць, што ім трэба рабіць які-то несіметрычны адказ. Напрыклад, гэта можа быць і Сувалкінскі карыдор, гэта можа быць і ўжыванне тактычнай ядзернай зброі з тэрыторыі Беларусі, і які-то стратасферны падрыв ядровай зброі, напрыклад, над Балтыкай, над Польшай, нанесенне удараў кудысьці яшчэ, гэта можа быць Латвія, гэта могуць быць дзеянні на Балтійскім моры. Значыць, для чаго ім гэта неабходна? Каб пасля разгандляваць, напрыклад, адыход Сувалкінскага карыдора на прекращение спынення дапамогі Украіне. И как предоставить Украину своему лесу, покинувши без заходней допомоги. Логика здесь не в инструменте, а в досягнении мэтаў. Инструменты могут быть разные, у тым ліку з выкарыстаннем тэрыторыі Беларусі. І вось тады гэта дасць ім магчымасць дасягнуць таго, што яны жадаюць, это захаваць сваю ўладу, перш за ўсё, як любы правячы клас, і выйсці з гэтага канфлікта ва ўмовах таго, што будзе ўспрынята насельніцтвам як перамога. Я просто хачу да гэтага дадаць, што звяртаюся да прац навукоўцаў. Быў такі Александр Ахіезер, савецкі сацыяльны філосаф і культуролог. Ось савецкі, сам ён яўрэй. У яго есть такая тэорыя палітычнага цыклізму. Дык вось, згодна гэтай тэорыі, Пуціну засталося максімум да студзеня 2026 года. То бок многае вось у гэтых даследаваннях яно пляша вось вакол 25-26 года. Я сёння ўжо казаў пра амерыканскага палітолага, матэматыка, прафесара Нью-Йоркскага універсітэта Бруса Буэна де Мескіты, якога называлі ў медыях Нострадамус 21 стагоддзя. Гэта прафесійны навуковец насамрэч. І ён у 2013 годзе раптам пачаў казаць, што Украіна адна з самых важных краін увогуле на планеце Зямля, што будзе напад на Крым, а потым будзе поўнамаштабная вайна. Круцілі вось так каля скроні, казалі, там Расія інтэгруецца, нічога не будзе, все роўна так і сталася. Дык вось, што сёння кажа Мескіта, што калі у Кіеве захаваецца украінская ўлада да лета 26 года, то пачнецца эфект адката, і Расія дэцэнтралізуецца, то бок зламаецца вертыкаль улады, і, ну, то бок з палітычнай мапы Расія не знікне вось так адразу, але пачнуцца сур'ёзныя праблемы, а Украіна стане якраз такі ў авангардзе ўвогуле філасофіі новай сусветнай палітыкі. Вайна цягнецца, это ж самая буйная вайна часоў Другой сусветнай. Ужо 3,5 гады. У Беларусі баявых дзеянняў няма.
там толькі штосьці дроны пролятаюць, это ўжо падзея. Нават у эканамічным сэнсе, ну, дабрабыт людзей не пагоршыўся з 20-го года, там, з 22-го года. Слухайце, ну вот людзі думаюць, нічога сабе, якая захоўваецца стабільнасць. Это все можа змяніцца, но на сёння гэта менавіта так. А можа такое быць, што вот это хрустальны сасуд все захаваецца, так яно і будзе. Вот многія людзі так думаюць. Ну, глядзіце, стало менш народу. Народ паехаў, да, з краіны. Мякка кажучы. Расія капіла гэтыя грошы даўно. Все думалі, што это за фонд такой дзіўны, цудоўны. На халера ім столько грошай, чого яны сабе не развіваюць. Аказваецца, яны лепш будуць жыць у землянках, схадзіць на двор, чым зато ў суседзяў што-небудзь кепска зробіць. Аказалася, вот настолькі людзі такія. Да? Там, адпаведна, ну, слухайце, тут пытанне это не ў тым, можа захавацца. Вось як сцэнар, да? Можа захавацца і такое. То есть Франка дажыў да сваёй смерці, да? Салазар дажыў да сваёй смерці. Сталін, сволач, дажыў так само да сваёй смерці. І таму... А Лукашенко яго ўжо перажыў. А Лукашенко нават яго ва ўладзе нават перажыў тых старых дзедоў, які здаваліся для нас абсалютна вечнымі. Таму як бы ёсць нюансы, ёсць вот такая верагоднасць. Іншая сітуацыя, што для ўсіх астатніх жыхароў гэтых краінаў, дзе кіруюць дыктатары, справа становіцца ўсё горай і горай. Справа ў тым, ну, зноў ж такі, тая там мадэрнізацыя савецкая 80-х гадоў, яна ўжо згніла проста, фізічна згніла, она старая. Трэба мяняць эканоміку, трэба браць новыя тэхналогіі, а замест того, каб браць новыя тэхналогіі і развіваць розум у людзей, разумных людзей з краіны выганяюць. Але глядзіце, як крутануліся з гэтымі савецкімі прадпрыемствамі і старымі тэхналогіямі, дапамагаючы расійскаму ВПК разам з тым. І што? Ну, стратэгічна-то это справа сумнеўная. На год хапіла, а зараз кітайцы, те самыя, вся машынабудаўніцтва зараз кітайскае прэць па Беларусі, і у там Беларусі даражэй харчавання, чым у Расіі. Там у Піцеры ці ў Маскве танней купіць паесці, чым у Менску ці ў Віцебску. Так что тут как бы давайте-ка говорить в реальностях, ну, тому что сапраўды дыктатура прыводзіць да галечы людзей. Яны, конечно, все у подручниках будут красивые, сами себе бачаць с такими вусатыми прыгужунами, но по факту, ну, вынік іх дзейнасці толькі беда для народу. Шановныя гледачы, хто ведае, няўжо і праўда ў Віцебску і Менску, што прадукты харчавання, так? Кажуць, што так. Даражэйшае, чым у Маскве. Няўжо да гэтага дайшло, вельмі цікава. Спадар Змітрый, у Лукашэнкі могуць быць сур'ёзныя праблемы з тымі сцэнарамі, якія вы зараз назвалі. Калі Расія, вот Пуцін там значыцца, павысіць стаўкі і штосьці тут паспрабуе агрэсію сеяць з беларускай тэрыторыі, но Лукашенко як бы ў гэтым не зацікаўлены. І ў гэты момант можа актывізавацца пятая калона прарасійская, пра якую яны гавораць, дарэчы, ўжо ў адкрытую, што ў органах улады, значыцца, замежныя агенты, якія там збіраюцца ў будучым зрабіць дыверсіі. Перцоў пра гэта казаў. Менавіта таму, дарэчы, усебеларускі народны сход, так званы, які быў на красавік анансаваны, яго не правялі, таму што гідра крымлёўская вельмі запихнула глыбока свае шупальцы. Але Лукашенко нічога не можа зрабіць пра крамлёўскімі генераламі, і калі ён пачне, значыцца, Пуціну супраціўляцца, каб той выкарыстоўваў беларускі плацдарм, у гэты момант штосьці з Лукашэнкам могуць зрабіць. Спадар Змітрый, вы верыце, што вот можа міжусобіца ў Беларусі пачацца паміж Лукашэнкамі вось гэтымі пракрамлёўскімі? Зараз, мне падаецца, мы ідзем у бок спекуляцый. У нас няма аб'ектыўнай інфармацыі для аналізу па вось гэтых групоўках і раскладах. Не, но я вам зараз прывяду аргумент, спадар Змітрый. Вот, напрыклад, Лукашенко тасуе калоду номенклатуршчыкаў па поўнай праграме. Значыцца, і адміністрацыя свая, і прэм'ер-міністры так званыя, і кіраўнікі райвыканкамаў. У міліцыі, колькі ўжо это міністр унутраных справаў займае пасаду, Карпенков ва ўнутраных войсках, далей Вальфовіш у Радзе бяспекі. Іх увогуле нікога не мяняюць, ён не можа іх змяніць. Вот вам аргумент. Ён не можа іх змяніць, або ён не хоча іх змяніць. Усіх хоча, а іх не хоча. Або яго ёсць федэрацыі, якія прытармажваюць яго ў гэтым. Я прашу прабачэння, у нас тут пачалось відавочна ПВО працаваць, похоже, і вельмі нестабільны інтэрнэт. Давайте так, я упэўнены, першае, што Александр Егорыч прадэманстраваў 31 годам свайго праўлення, што бароцца і утрымліваць уладу ён умее. Бясспрэчна. І ў гэтым у яго вялікі досвед. Другое,
У яго даволі добрая ахова, і у тым ліку служба бяспекі прэзідэнта. І для захавання ўлады Александр Григорьевич пойдзе на што заўгодна. Вось калісьці там в Румыніі все былі як бы прагітлераўскія, але калі прыпёрла, Міхай I зрабіў пераварот, усіх гэтых прагітлераўскіх прыбраў і хуценька пераскачыў на бок саюзнікаў. Тое самае, ну не зусім тое самае, но падобнае правернуў Маннергейм у Фінляндіі ў 44 годзе, і ў апошнія дні Фінляндія ваявала з Нямецчынай. Калі Лукашенко пойдзе па стапах Міхая I ў Другую сусветную вайну і або па стапах Маннергейма ў Фінляндіі ў 44 годзе, калі яны пераметнуліся на іншы бок. І я вельмі сумняваюсь, што рускія так лёгка перайграюць яго на яго жа тэрыторыі. Але для этого трэба войскі вводзіць на тэрыторыю краіны, власне кажучы. Я пагаджуся. Для гэтага трэба вводзіць войскі, правадзіць поўнамаштабную аперацыю. Войскаў гэтых зараз у Расіі не так шмат. Як адрэагуе беларускае грамадства і беларуская армія, мы не ведаем. Паслаць беларускую армію в Украіну — гэта так сабе ідэя, наўряд ці вайсковыя будуць вельмі зацікаўлены ў гэтым. Але бараніць там Менск і бараніць цэнтральную ўладу рэспубліканскую — гэта зусім іншы падыход. Таму мне не падаецца, што гэта задача такая лёгкая для расіян. Акрамя таго, як на гэта адрэагуе Кітай, як на гэта адрэагуе глобальны ўсход, які вельмі важны. То есть тут шмат «но». А то, што Лукашенко кагосьці не мяняе, ну не хоча зліць Пуціна. Ну пры гэтым, што гэтыя людзі кантралююць, а што нет, мы ж не ведаем. А далей пачынаюцца спекуляцыі. Ну, я перакананы, што ўвогуле пра гэтых генералаў, пра крэмлёўскіх відавочна, што тут спрыяў Крэмль, каб іх ставілі. Вот Лукашенко Крэмль і праўда не хоча зліць Крэмль, значыцца, не чапае іх да гэтай пары. Што тычыцца зменаў у Беларусі. Вот я перад этой праграмай гутарыў з Паўлам Латушкам, ну ўвогуле гутарка пра санкцыі была. Я спрабаваў проста разабрацца, так, чые гэта промыслы санкцыі. Ціхановскай Латушкі, ці без іх гэтыя санкцыі б увялі, і пра што ўвогуле гэтыя санкцыі. От Павел Латушка таксама адчувае, што з-за геапалітычных чыннікаў будуць змены ў Беларусі, што трэба ціснуць гэтымі санкцыямі. Проста многім падаецца, што калі там дэстабілізацыя эканомікі ў Расіі, і Беларусь пад санкцыямі, і беларусы там будуць апошнюю грэчку даядаць, то вот гэтыя санкцыі многія людзі будуць клясці разам з нашымі палітыкамі. Тым не менш, я в гэтых санкцыях паспрабаваў разабрацца. Мы падрыхтавалі кароткі ролік датычна ўсіх гэтых пакетаў, от каб кожны чалавек мог зразумець, калі яны ўводзіліся і пра што яны. Заходнія санкцыі паспрыялі татальнай прывязцы лукашэнкаўскай эканомікі да Расіі, але да гэтага моманту, здаецца, не паўплывалі на трываласць рэжыму і на дабрабыт большасці сярэднестатыстычных беларусаў. Нас душат санкциями. Это фашизм. Но они же нас учат и демократии. Это даже не двойные стандарты, а полная деградация человеческой совести и достоинства. З 2020 года толькі Еўразвяз увёў 14 санкцыйных пакетаў па Беларусі. З іх толькі 3 былі звязаныя з фальсіфікацыяй выбараў і гвалтам. Санкцыі былі персанальныя, несур'ёзныя. Больш-менш сур'ёзнае пачалося з чэрвеня 2021 года. Пасля прымусовай пасадкі самалёта Ryanair у Беларусі быў прыняты 4-й санкцыйны пакет. Там былі канкрэтныя сектары эканомікі, гэта і калій, нафтапрадукты, і абмежаванне на фінансавую сістэму, на каштоўныя паперы. І 78 асобаў трапіла ў санкцыі. Таксама і канкрэтныя прадпрыемствы, такія як БелАЗ, МАЗ. Рэжым працягваў нарывацца. Усе памятаюць мігранцкі крызіс 2021 года, пасля чаго ўвялі 5-й санкцыйны пакет. Дарэчы, досыць мяккі. Экспарт калію і нафты, да прыкладу, хоць і абмежавалі, але не перакрылі цалкам для дэмакратычных краінаў. Тут хутчэй прымяняўся метад пагрозаў. Мы ідзем гэтым шляхам, мы не спыняемся гэтым шляхам, і мы вам кажам: змяніце ўнутраную рэпрэсіўную палітыку, змяніце знешнюю агрэсіўную палітыку. Але знешняй агрэсіўнай палітыкай Лукашенка і Пуцін здзівілі ўвесь свет. У лютым 2022 года здарыўся напад з тэрыторыі Беларусі на Кіеў. Наступныя 9 санкцыйных пакетаў Еўразвяза былі звязаныя з вайной. А яшчэ ж былі 18 пакетаў у дачыненні Расіі, куды былі імплементаваныя і мы. Да таго ж пакеты па Беларусі ўвяло і 18 дзяржаваў па-за Еўразвязам.
Спатрэбіліся гады, каб у значнай ступені прылатаць дзюры і тыя санкцыі збольшага гарманізаваць з расейскімі. Не прощают. Адмовіцца ад санкцыйнай палітыкі гэта значыцца на сённяшні дзень, напрыклад, адкрыць калідор для пастаўкі узбраенняў ці прадукцыі падвойнага прызначэння для Расійскай Федэрацыі, якая кожнага дня ўжо практычна па 1000 дронаў і ракет запускае на тэрыторыю Украіны. Разам з тым, усе гэтыя безліч пакетаў, персанальных, сектаральных і змяшаных санкцыяў і блізка не зламалі рэжым Лукашэнкі. Можа быць, пяцігодка санкцыйнага ціску – гэта не самая дасканалая стратэгія, а санкцыі, скажам, на Белавію, Белкалі і Гродна-Азот лішнія. Тым сілы вакол Ціханаўскай і Латушкі спадзяюцца, што іхная стратэгія дасць вынікі. Тым больш, што в эканоміцы Расіі, якая корміць Лукашэнку, прагназуецца рэцэсія, а геапалітычныя вятры могуць пачаць дзьмуць у нявыгадным для Лукашэнкі кірунку. Спыні рэпрэсіі, вызвалі палізняволеных, дэкрыміналізуй грамадска-палітычнае жыццё, і ён будзе ісці гэтай дарогай. Я перакананы, у яго няма іншага выйсця. Сёння мы маем тысячы палізняволеных, мы маем забітых людзей, мы маем злачынствы супраць чалавечнасці, вайна, падтрымка агрэсіі, міграцыйная вайна, захоп грамадзянскага самалёта, фальсіфікацыю выбараў. Зараз гэта ўжо ўсё носіць вельмі маштабны характар. Таму лёгкага выхаду гэтай сітуацыі няма. Але ён, я перакананы, знойдзецца. Спадар Віктор, а што вы думаеце пра санкцыі? Магчыма, маем гістарычныя аналогіі? Вот это эфектыўна, неэфектыўна? Ваша меркаванне. Ну, давайте по вызначэнню. Сацыялагічнае вызначэнне санкцый – это дзеянні за невыкананне нормаў. Адпаведна, маем сітуацыю з тым, што санкцыі бываюць пастаноўчыя, адмоўныя. Да? В дадзеным выпадку маем адмоўныя санкцыі, якія, канешне ж, павінны нанесці урон, адпаведна, тым, хто робіць штосьці супраць права, супраць закону, хто парушае сваё ўласнае абяцанне, стварае праблемы для суседзяў. Ну, як, не ведаю, сусед алкаш пачынае вам там ламаць дзверы, і вы как бы нешта павінны нейкія дзеянні супраць гэтага зрабіць, да? Нейкім чынам яго утаймаваць. Адпаведна, дадзеным выпадку санкцыі маюцца з боку знешніх ігракоў і прымаюцца яны знешнімі ігракамі. То есть, ну, в рэчаіснасці не там апазіцыя беларуская іх прымае, а прымае іх еўрапейскі звяз, краіны еўрапейскія. Адно скажу, што, напрыклад, калі это ўсё пачыналася, калі з'яўлялася міжнароднае права, ось якраз тымі часамі, якімі я займаюся, 17 стагоддзям, там былі розныя юрысты. Нашы, напрыклад, юрысты з Кракаўскага універсітэту в тым ліку сталі такімі таварышамі, которые пачалі выдаваць, параілі манархам нашым кшталту Жыгімонта Августа выдаваць капельскія патэнты, то бок дазвол афіцыйна на пірацтва. Потым яшчэ англічане будуць Елізавету згадваць першае пра тое, што менавіта пірацтва навучылася ад Рэчы Паспалітай, маўляў, што нашыя рабавалі англічан, которые гандлявалі з маскалямі праз Нарву. Існавала такая практыка эмбарго, то бок забора піратамі, ну не піратамі, ваеннымі караблямі, адпаведна, з караблёў праціўніка, калі от іх не было адмыслова дазвола гандляваць. Ну і в канцы 16-го, пачатку 17-го стагоддзя у нас была такая гісторыя. Пасол ад Рэчы Паспалітай Павел Дзялынскі паехаў на двор да галандцаў. Галандзія вела вайну за незалежнасць з Іспаніяй. І а нашы, паколькі прадстаўнікі былі законнага монарха Жыгімонта, яны былі ў саюзе з іспанцамі. Яны прыехалі да галандцаў і кажуць: давайте-ка мы перастанем вам пастаўляць ад нас збожжа і полностью просто перакрыем вам кісларод. У галандцаў ідзе вайна, у іх там все вытаптана, все папалена, яны вельмі залежныя ад паставак харчавання з Рэчы Паспалітай. На што галандцы гавораць: вы гаспадары вашага збожжа, мы гаспадары нашых грошай. Да пабачэння. Першая спроба ўвядзення санкцый нічым не скончылася, скончылася правалам. Калі мы гаворым пра чысты рынок, то у каго ёсць грошы, той знойдзе, як гэтай санкцыі абыходзіць. Іншая сітуацыя, што тыя, хто адпаведна парушае законы, павінны быць пакараны. І гэта ўжо размова ідзе пра справядлівасць і пра самапавагу тых людзей ці інстытуцый, якія, уласна кажучы, былі пакрыўджаны ў ходзе гэтых супрацьпраўных дзеянняў. Я вельмі уважліва сачу за той грамадскай дыскусіяй, якая зараз ідзе па санкцыях. Пры гэтым я знаходжуся в Украіне, і вось
праз один паверх на 2 паверхи вышэй за мяне з таго места, дзе я зараз з вами размаўляю, забілі чалавека ў лютым 22 года за тое, што он выйшаў на гаўбец папаліць, рускія, зашедшыя з тэрыторыі Беларусі. Значит, і зараз, калі ідзе вся гэта дыскусія, на мой погляд, беларускія дэмакратычныя сілы себя дыскрэдытуюць. Таму што можна казаць пра ўсё, што заўгодна, давайте знімем санкцыі, каб то, сё, 5-е, 10-е, але у гэтага зняцця санкцый ёсць кошт у сотнях і тысячах, а магчыма дзесятках тысяч жыццёў украінцаў, якія дадаткова будуць забіты, калі узнікне каридор праз Беларусь для абыхода санкцый Расійскай Федэрацыі. Адзінае выключэнне, пра якое я магу казаць, гэта калійныя санкцыі по калію. Чаму? Таму што яны не распаўсюджваюцца на Расійскую Федэрацыю. Значит, у дадзеным выпадку патрэбна або ввести на Российскую Федерацию, або снять за Республики Беларусь. По всему астатнему санкции повинны быть синхронизованы, потому что на сегодняшний день Беларусь является соагрессором, экономика белорусская, контролируемая режимом Лукашенко, является часткой войсково-промыслового комплекса Российской Федерации, и тому у рамках войны гэтыя санкции повинны быть синхронизованы. Кропка. Вось рэжымы намякае калійка, гродны азот і што там, і паветраная прастора, каб Белавія магла лятаць. И банки, и банковская система. А таксама чым там Келах займаўся ў Беларусі, калі быў? Мы не ведаем на 100%, але ж думаюць над стратэгічнымі пытаннямі, каб, можа быць, это беларускі плацдарм неяк адцягваць ад Расіі, так? І тут можа быць такая, мне здаецца, перспектыўная гульня. Хачу такую напрыканцы распавесці вам гісторыю. У мяне ёсць знаёмы, ён вельмі эмацыйна залішне не па-партызанску паводзіў сябе ў 20-м годзе і уцякаў з Беларусі, шмат што страціў, купіў элітную кватэру пад Кіевам, і в эту кватэру трапіла ракета С-300, няма ні кватэры, ні гэтага дома, ну, сам выжыў, праўда. То я вам жадаю, каб вы не трапілі ў такую сітуацыю, таму што могуць, вось з геапалітычных прычынаў, можа скласціся вельмі небяспечная сітуацыя. Хоць жадаю вам не шукаць йод, не шукаць рэспіратары FFP3, каб усё ж таки абышлося без апакаліптычных сцэнароў. Евген, я могу с вами не погодиться? Па чым менавіта? Я лічу, что белорусам трэба мець йод, трэба мець тревожный чемоданчик, трэба мець рэспіратор, трэба мець сродкі захісту, тому что лепш іх мець і яны не спатрэбіліся, чым не мець, калі яны спатрэбіліся. Это першае. А другое, ведаеце, вось я лічу, что нешта падобнае, вось мы шмат спрачаемся с украінцамі про Беларусь і ролю у вайне. Я заўсёды кажу, што гэта не віна беларускага народа, але адказнасць беларускага народа. Гэта все-таки розныя рэчы. Так вот, гэтая адказнасць можа наступіць і ў тым ліку, і ў выглядзе таго, што прилетіць і ў Беларусь, і што будуць выкарыстана зброя, і што Беларусь уцягнецца ў канфлікт. Таму што беларуская гісторыя пачалася не ў 20-м годзе, не 9 жніўня 20-го года. А народ, як сацыяльная такая общнасць, ён несе адказнасць за тое, што адбывалася і ў 94-м, і 95-м, і 96-м, і гэтак далей. За сваю спробу збегчы ад палітыкі, не бачыць таго, што адбывалася, бегчы ад адказнасці павальна, перакласці гэта на кагосьці, жыць сваім жыццём. Мне Беларусь нагадвае Донбас. А за што мне прилетела ў хатку? Я ніколі не займаўся палітыкай, як я чуў на Донбасе яшчэ ў 15-16. А вось за тое, што не займаўся, за тое і прилетела. Спадар Дмітрый, ну якая это можа быць адказнасць? Ядравая ці проста пекельная вайна? Мы ведаем пра тое, што ёсць шмат, так сказаць, заяў з боку НАТО про тое, што нават калі будзе выкарыстана тактычная ядерная зброя з тэрыторыі Беларусі, у адказ будзе выкарыстана звычайная зброя. Але collateral damage ніхто не адмяняў. І больш за тое, калі гэта будзе масіўнае выкарыстанне, то можа быць звычайная вайна і уцягванне Беларусі ў вайну. Спадар Віктор, і напрыканцы, вы верыце ў гэтыя апакаліптычныя сцэнары такой рэальнай вайны ў Беларусі? Як вам здаецца?
Ну, ведаеце, я б даў больш 50% на самой справе. То есть тут сітуацыя вайны, яна непрадказальная. Сітуацыя людзей, якія хочуць праславіцца таксама перад смерцю, да, у Маскве, ну і нашага, які, в прынцыпе, нічога зрабіць з гэтым не зможа в рэальнасці. Адпаведна, ну, маем вялікія такія адсоткі, што сапраўды я б вельмі падумаў наконт таго, каб мець рэальна нейкія входы-выхады і берагчы сябе на радзіме, таму што, ну, сапраўды людзі будуць адказваць нават за тое, чаго яны не рабілі, ці адказнасць, якой яны пазбегалі, все равно на іх зваліцца. Яна ўжо зараз на іх. Господи памілуй, я часам размаўляю са стратэгічнымі аналітыкамі, якіх не магу нават у студыю запрасіць, і тыя сцэнары, якія яны апісваюць, на жаль, такія, што можа скласціся, мякка кажучы, вельмі небяспечная сітуацыя. А што думаеце вы, шаноўныя гледачы? Гэта былі карані праблемаў. Сустрэчы.